Усяго праз тыдзень усе навучальныя ўстановы Гомельскай вобласці зноў прымуць вучняў. Цішыня ў калідорах зменіцца на шматгалосы гоман няўрымслівых вучняў малодшых класаў, якія і некалькі хвілін не могуць знаходзіцца на адным месцы, будуць стрымліваць настаўнікі. Што тычыцца старшакласнікаў, то яны будуць імкнуцца паводзіць сябе ўжо як дарослыя людзі. Гэтых хвілін настаўнікі чакаюць, напэўна, не менш, чым дзеці. Урэшце, заўсёды прыемна адчуваць сябе патрэбным і запатрабаваным. У 51-й гомельскай гімназіі падрыхтоўка да новага навучальнага года не абмежавалася толькі касметычным рамонтам. Галоўная ўвага – павышэнню адукацыйнага ўзроўню дзяцей. У гэтым годзе апрабацыю ў гомельскіх школах пройдзе так званы апорны канспект. Па асутнасці, гэта ўнікальны дапаможнік для вучняў малодшых класаў, якія распрацаваны ў 51-й гомельскай гімназіі. Это были сначала как идея опорных конспектов именно для того, чтобы у ученика была возможность повторить, закрепить свои знания, посмотреть, уточнить то, что, где и в чем он сомневается. Постепенно это переросло в какую-то свою методическую систему, и на уроке мы ее используем как учебное пособие. Во час работы областной педагогической конференции якости адукации особливая увага. Тем больше, что тут есть резервы. По выниках проведения сегодняшнего централизованного тестирования средний балл школьников в области у первых Шыню оказался лепшим у Беларуси, але при этом у шэрагу районов ён усё яшчэ не вельмі высокі. Падчас нарады прадастаўлення роўных для ўсіх умоў атрымання якаснай адукацыі называюць самым галоўным глобальным пытанням у дзейнасці галіны. Качество образования и методическое обеспечение дошкольного образования – это школы. Качество работы в гимназиях и в школах – профильное образование. И, безусловно, качество той воспитательной работы, которую мы приводим. И, конечно, акцент на трудовое воспитание. Працоўным навучаннем на Гомельшчыне увогуле плануецца займацца больш шчыльна. Зараз падрыхтавана рашэнне аблвыканкама аб выкарыстанні суботы для навучання школьнікаў рабочым прафесіям. Асабліва гэта актуальна для сельскай мясцовасці, дзе кожны выпускнік павінен мець магчымасць атрымаць такія запатрабаваныя спецыяльнасці, як вадзіцель і трактарыст. Яшчэ адна задача – паляпшэнне здароўя школьнікаў. Зараз толькі каля трэці дзяцей лічыцца здаровымі, а кожны чацвёрты мае яшчэ і лішнюю вагу. Якаснае харчаванне – гэта задача для школьных сталовых і буфетаў. У зоне увагі ўстанов адукацыі на гэты навучальны год таксама ўзмацненне прафілактычнай работы. Пакуль у 12 раёнах вобласці адзначаецца рост злачыннасці сярод непаўналетніх. І, бадай, самае галоўнае – кадравае пытанне. Прэстыж прафесіі плануецца ўздымаць у тым ліку і праз прафарыентацыйную работу сярод школьнікаў. Для нас это очень значимо и очень актуально. Если будет хороший, крепкий студент, это в будущем хороший учитель, хороший преподаватель средних специальных учебных заведений, высших учебных заведений, обладающий большим объемом знаний и умеющий передавать эти знания подрастающему поколению. Олег Сентюров, Валерий Копанько, телерадиокомпания «Гомель».